вядзе цябе дарога, блукаеш сярод трэба і нельга, закралася ўнутры трывога, шукаеш выйсця вельмі доўга, страціла надзею штосьці аднайсці. Знайду тое, што даўно шукала, схаваю, каб ніхто не бачыў, знайду таго, каго клікала, прытулю, каб не збочыў, са шляху майго знайду, каб ніколі не страчаць і зберагчы на ўсё жыццё. Куды вядзе цябе ўнутраны